Радыётэатр. Лепшае. Шчыра вітаем усіх слухачоў канала Культура. З вамі гукарэжысёр Ігар Бельдзюкевіч, вядучы Владзімір Трапянок. Напярэдадні 95-годдзя беларускага радыё, якое адзначым у сярэдзіне лістапада, мы працягваем дзяліцца з вамі літаратурна-драматычнымі аўдыяльнымі дасягненнямі, якія ўвайшлі ў залаты фонд айчыннага радыётэатра найноўшага перыяду. І сёння прапануем запіс, зроблены да 65-годдзя вызвалення Беларусі ад нямецка-фашысцкіх захопнікаў. Я кажу пра радыёспектакль «Пастка» паводле аднаменнай аповесці Васіля Быкава, запісаны ў 2009 годзе. Аўтарам інсцэніроўкі для радыё і рэдактарам твора выступіла Галіна Шаблінская, рэжысёр Олег Вінярскі, гукарэжысёр Валерый Беляеў. Над увасабленнем роляў у спектаклі па традыцыі айчыннага радыётэатра працавалі акцёры мінскіх тэатраў. Называю ролі і склад выканаўцаў. Ад аўтара артыст Александр Гарцуеў. Лейтенант Клімчанка, камандзір узвода, акцёр Андрэй Кавальчук. Чарноў, заслужаны артыст Рэспублікі Беларусь Александр Кашпераў. Капітан Арлавец, камандзір роты, акцёр Віктар Молчан. Штабны капітан Петухоў, заслужаны артыст Рэспублікі Беларусь Андрэй Душачкін. Стары салдат Галанога, народны артыст СССР Геннадзь Аўсяннікаў. Нямецкі афіцэр, артыст Валерый Мароз. У масавых сцэнах заняты Дмітрый Занеўскі, Яўген Кавальчук, Вадзім Навумчык, Арсен Яковенко і Роман Янеў. У радыёспектаклі выкарыстана музыка кампазітараў Альфрэда Шнітке і Самуэля Барбера. Такім чынам, шаноўныя, слухаем радыёспектакль «Пастка» па аднаменнай аповесці Васіля Быкава. На першым заходзе атака вышыні сарвалася. Рота спрабавала ўварвацца ў траншею на самай вяршыні, але не дайшла нават да палавіны схілу. Шквальны агонь нямецкіх кулямётаў паклаў аўтаматчыкаў на голым, умерзлым ад ранішняга марозца палетку, і так нейкі час паляжаўшы на ветры, яны перабежкамі вярнуліся туды, адкуль пачыналі. Гэта быў глыбокі, голы, без кустоў яроў, з рэдкімі плямамі яшчэ не расталага снегу і з замерзлым ручаём пасярэдзіне. Ротны, капітан Арлавец, паклікаў абодвух сваіх камандзіраў зводаў, лейтенантаў Клімчанку і Зубкова. Бабы! Клопы! Самарки! Який дурень вам автомати дав! Черт! Ход я не прикурш! А ну всякай сам! Третий взвод отстал! Перший розтягнувся, як тая кішка! Порядку ніякого! Ви командири, ті пастухи, чорт би вас побрав! А что вы кричите? Мы что, у рове сядзелі? Ці збаяліся? Ці занялі вышыню і здалі? Вон, падысці не дае. На тое глядзіце. Ты что? Ты гэта что? Мітынгаваць уздумаў? А то! Хопіць! На чужым гарбу ў рай ехаць. Гэта хто едзе? Я еду? А ну, говори прямо. Да і вы таксама. Прикуси язык. Что? Правда, вочы коль? Ах, правда. Правда. Так я тебе скажу правду. Твой узвод
Самый горший, самый воротливый. Ён затримав роту, ён сорвал темп наступления. Мой взвод сорвал! Немцы сорвали! Вот! 6 ихних кулеметов сорвали! Вы что, не бачили? Это что такое? Вы не нахулянцы, вы в армии! Ты у меня дочекаешься. Ты у меня дочекаешься. Я тебе примушу за одним взводом вишеню брать. Да ты запишешь, разумник. Ну и что? Треба пойду с взводом. Только возьму вам докладывать не придется. Сам у полк доложу. Ах так. Так! Ну где огонь? Тримайте. Вот что. Я такого не допущу. Балбатунам я железом языки припекать буду. Их разъельдяй Драницын, распустил роту. Каб усе ротные такие были, як Драницын, так уже на вышині пообедали б. Что? Обороняешь? Конечно. 2 боты пара. Ладно. На тым кропка. Каб ні. Зрозумела? Точно. Ну а теперь давай сюды. Ну что надьмулися? Давай ближе. Важливо. Так, глядите на карту. Так, все. Лейтенант Климченко, молодший лейтенант Зубков. Слухай задачу. Атакуємо. Знову. Праз 15 хвілін атакавалі. Без аніводнага стрэлу, моўчкі, усе разам высыпалі з рова і кінуліся на вышыню. Лейтенант Клімченка бег зусім як мага, хутчэй туды, у гору, дзе, нарыхтаваўшы кулямёты, чакалі, каб разам ударыць немцы. Злева ад яго і далей пад лес, крыху марудней, адстаючы, трухаў з ардынарцам арлавец. Час ад часу ён паварочаўся да першага ўзвода і на хаду трос кулаком хутчэй. Капитан, араб или горлопан, батьку не пошкодуя, каб выслужиться перед начальством. Хотя локу когось не мог приладить и разъедать. Худшее треба. Худшее, пока не ударили немцы. Пробегче. Хоть лишних десяток метров до этой вышины. Вось-вось шлях оборвется шквалом огню. Клімченка упаў. Першы раз за ўсю гэту атаку з усяго маху, як бег. Але, здаецца, уцалеў. І тады ён рукамі і нагамі ўскінуў ад зямлі сваё цела, намогся на апошнія 20 шырокіх крокаў скачкоў, узляцеў на глыжасты, абсыпаны гільзамі бруствер, угнуўся, стрэліў некалькі разоў у страшную прорву траншеі і следам кульнуўся сам. Нет. А у меня опошний патрон.
фоне хмарнага неба вынырнуў яшчэ адзін немец. Малады, проставалосы, у расшпіленым мундзіры са здзічэлым ад жаху позіркам. Клімченка, адкінуўшыся да сцяны аслабелай рукой, узняў насустрач яму пісталет, але стрэліць, здаецца, не паспеў. Штосьці агніста-чорнае, нясцерпным болем у галаве пагасіла ягоную свядомасць. Woher ist hier dieser russische Offizier erschienen? Russisches Schwein. Траншея. Also nicht, was ich jetzt erwartet. Младший меня это немец. Видать, конец. Bald werde ich dich los. Mein Gott, Was ist? Wem schleppst du da? das ist ein russischer Leutnant. Ich habe ihn in Schützengraben erwischt. Gut. Die Sache mit ihm liegt voll in meinem Bereich. Also folge mir zu Tschernow. Jawohl. Куди мені ведуть? Бою поблизу не чувать. Що там з моїм взводом? Ich helf vollen Hamburger Wehrmaster sing. Den Masten so schief als das Schiff, was im Wind. Яго, аднак, не стралялі, а вялі і вялі ўсё глыбей у тыл, далей ад сваіх, ад роты. І Клімченка ўсё выразней усведамляў, што гэта шлях назаўжды, што зварота яму ўжо не будзе. Так яны выйшлі к дарозе. Гэта было ў шырокім ручуку разлозе, побач з мастком цераз замерзлы ручай. На невялікай прагаліне між кустоў збочы дарогі стаяла, абы-як загнаных, некалькі крытых прэзентам машын. Thomas, was werden wir mit diesem russischen Schwein machen? Einen Fleischbiss vielleicht. Gute Idee. Что гэта? Штаб. Подлога з негабляваных дошак. Жалезная печка. Шибка у філёнцы. Стол засланы кудрай паперы. Старыновая плошка. На сцяне дзіўны плакат. Чырвонаармеец штось сёрбае з плоскага кацялка і зусім дурнавата усміхаецца немцу ў касцы. Той паляпае яго по плячы з такой жа ненатуральнай ухмылкай. І подпісы на рускай і нямецкай мовах. Не, гэта не штаб. Але што тады? Гестапа. Які-небудзь прапагандысцкі аддзел. Ах, тут той маладжавы афіцэр у мундзірчыку.
Пакуль немец у мундзірчыку нешта дакладваў, доўгі ў шынялі, не знімаючы з рук чорных замшавых пальчатак, зняў толькі фуражку, пад якой аказалася выгаленая да бляску галава, і, падышоўшы да стала, перабраў паперы. Клімченка пазнаў чырвоную вокладку свайго пасведчання. Камсамольскі білет, пасведчанне аб узнагародах, разліковую кніжку, даведкі аб раненых. Ну, лейтенант, пачнём размову. Як ён чыста гаворыць на нашай мове. Курыш? Ты ж, здаецца, паранены. Ну што ж яны не сказалі? Ну, гэта драбяза, падлечым. Сядай, вось. Ой, так. Герр Біндензін! Ну, так лепш. Гэта вылечаць. У немцаў медыцына, як у нас кажуць, на вышыні. У нас, это значыць у русскіх. Не здзіўляйся. Я русский, як і ты. Москвіч, на таханцы жыў. Трэба быць да ўсяго гатовым. Гэтая знарочыстая добразычлівасць не абяцае нічога добрага. Цікавы, лейтенант. А ты адкуль будзеш родам? Там напісана. Мусіць грамотны. Ну, вядома, там усё напісана. У нас, то есть у вас, на гэты конт поўны парадак. Як кажуць, ажур. І дзе радзіўся, і дзе жаніўся, і дзе хрысціўся, і ці быў за мяжой, і ці меў хістанні. Я гэта ведаю. Сам быў такі. Што за тон? Дзеля чаго? Што б уся гэтая камедыя магла значыць? Ордзянок даўно атрымаў? Увосень. За абарону? Наступленне? За акружэнне. Ну што ж, гэта нічога. Нават лепш. Заслужаны баявы афіцэр. Ну? Можа, аднак пазнаёмімся? Я Чарноў. Ну, на жаль, не Бялоў, але што зробіш? А можа, ён тут па заданню нашых працуе? Мо разведчык? Раптам выручыць. Можаш называць Барысам. Мы ж, бадай, што равеснікі. Ты з якога года, а? З 21-го. Ну, а я з 917-го. Так сказать, ровесник октября. Невеликая розница. Мяркую, что мы сговоримся. Ты, может, думал, что у полоне одразу расстрел? Глупство. Ты ж не комиссар. Немцы поважаюць достойных противников. Особливо строевых командиров, трудях войны, специалистов. Немцы до их ставятся, я бы сказал, по-рыцарску. Я думаю, ты сам уже в этом переконался. Правда? Ну, что зашамился? И что ты глядишь на меня? Отшухаться яшчэ не можешь. Что вам от мяне трэба? О, гэта по-деловому. Вельмі нават нямнога. Я думаю, табе не менш за нас шкада сваіх салдатаў, якія засталіся там. Праз дзень
Другі пагоняць у наступленне і ўсім капут. А навошта? Ты не даволі Расіі ліць кроў. Ён сапраўды шчыра перажывае тое, пра што гаворыць, ці прыкідваецца. Навошта гінуць? Недарэчныя ахвяры, колькі іх прынесла Расія. Адным словом, вот што. Трэба выступіць праз дынамік і пагудрыць са сваімі. Не палохайся, выдумляць нічога не трэба. Мы дамо тэкст. Цяпер усё ясна. Дык вось яно што. Так як? Рызыкаваць не прыйдзецца. Дынамік на перадавой, мы ў траншеі. Некалькі слоў да канкрэтных людзей. Гэта падзейнічае. Гэта заўсёды дзейнічае. Вось вы пра што. Нічога не выйдзе. Шукайце другога. Так. Не хочаш, значыць. Ну што ж. Na und, Herr Schwarz. Gibt einen Helden von sich. Ich hab dir doch gesagt, es darf ruhig härten werden mit dem russischen Schwein. Jawohl. Офіцер абыякавым позіркам бясстрасных вачэй працяў палоннага, дастаў з кішэні партабак і шчоўкнуў ім перад самым тварам Клімчанкі. Лейтенанту вельмі хацелася закурыць, але гэтая бесцырымоннасць абражала. І ён адвярнуўся. Отмаўляцца у немцаў не прынята. Гвозди, твое нутро открывается, гадина ползучая. Ты будет виконывать немецкий бефель? Я не здрадник. Setzen Sie vor. Gut. Gut, sehr schlau. Sonnige Höhen, der Quader unten zitiert. Сволочь ты, а не земляк. В душу тебе кол. Не сярдуй, глупства. Гэта так, для парадку. Інакш сам разумееш, начальство. Сядай. Ось так. А вообще ты прабач. Сам разумеешь, доводится. Инакше с командой и все, конец. Так часом лепш ударить, правда ж? Упэўнены, размераны, акуратна апрануты.
Нават элегантна. Хто ж ён такі? Між іншим, тобі випала, можна сказати, удача. Не кожнаму даецца такая магчымасць рэабілітаваць сябе. Перад немцамі асабліва трудна. Але яны гэта цэняць, магу запэўніць, з уласнага вопыту. Я таксама калісьці чакаў кулі. Такіх яны звычайно раз да сцяны, разам з камісарамі. Прыйшлося даказаць, што колючы. І вось бачыш, а? Замест кулі, а? Мундзір? Правда, при советах шин поболей был. Што за намёкі? Хто ён такі? Былы палітрук? Камандзір? Штабіст які-небудзь? Дарма стараешся. Не на таго напаў. А до того не дуже. Між іншим, выбор у тебе не вельмі багаты. Або ты выступишь, або ў зямлю ляжешь. Сёння ж. Ну и черт с вами! Стреляйте! Все ровно застрелите! Что-то своих отпустите! Сволочи! Не гарачыся, ну. Урэшце мы можем зрабіць, што трэба, без твайго удзелу. Ось. У мяне тут ось що. Спіс асабовага складу першага ўзвода аўтаматчыкаў. Камандзір першага аддзялення Галанога Іван Фаміч. Яфрэйтар Апёнкін Пётр Пятрович. Чырвонаармеец Сиязаў, Гаймадулін, Чыркоў, Фёдоров, Хіль. І так 22 чалавекі. Выбыўшы адзначаны? Адзначаны, а як жа? Ну вось, адрес вядомы. Камандзір роты таксама вядомы. Арлавец. Астатні не бяда, і самі зробім. Толькі ты тады, вядома, злуй на сябе. Без заслуг застанейся перад немцамі. А там заслугі за табой падвояцца, у квадрат узвядуцца. Зразумеў? Як гэта? А так, подумай, зразумееш. Клімченка збянтэжыўся. Ашаломлены, яшчэ не да канца усвядомлены, але, безумоўна, нейкай вельмі нядобрай задумай гэтых сволачаў і ва ўсе вочы глядзеў на Чарнова. А той, ужо змяніўшы свой ветліва стрыманы выраз на зацята афіцыйны, згарнуў спіс узвода і прыціснуў яго сумкай. Ось так. Дык што рашаеш? Што яны ўздумалі? Што зробяць? Няўжо? Не маете права, провокаторы! Сволочи продажные! Тихо! Тихо, лейтенант. Спочатку раскинь мозгой. Не спяшайся. Клімченка асатанела глядзеў яму ў вочы, шэрыя і ў гэты раз ужо халодныя і суровыя. Некалькі секунд яны так стаялі адзін на адзін, раздзеленыя толькі сталом, і тады да ўзводнага ўпершыню прыйшло разуменне, што гэтыя людзі зробяць з ім усё, што захочуць. Сволачы. Што робяць сволачы? І трэба ж было толькі ўчора адзначыць забітых і параненых.
Тухватулін, здаецца, толькі не адзначан. Ноччу падстрэлілі. Не паспеў спісаць. Не гэтага дапусціць нельга. Але як? Як? Хіба толькі адзінае выйсце схітрыць. Іх утончанаму варварству трэба праціпаставіць тонкую хітрасць. Галоўнае, самае асноўнае цяпер спіс узвода. Кінуцца да стала і выхапіць паперу чарнову. Мяне не хопіць спрыту. Трэба прыдумаць іншае. І Клімчанка рашыў расцягнуць час. А што я павінен гаварыць там? О, гэта вельмі проста. Прачытаць. Дзе ён у меня тут заваліўся? О. Трымай тэкст. Дарагія грамадзяне, мои аднапалчане, бойцы і камандзіры палка, іж сволачы, месца пакінулі, толькі лічбы прастаўляй. Гэта звяртаецца да вас былы ваш камандзір. Знаў пропуск і шматкроп'я. Выходзіць, я сам павінен запрасіць свой узвод у добраахвотны палон. О, далей пералік дабротаў палону. 700 грамаў хлеба, гарачы харч з кавай, кожнаму коўдра, свабода ад бальшавізму, па жаданню касцёл, кірха або царква для веруючых. Нават в отпуск да хаты, калі месца жыхарства байца занята немцамі. Ладно, распісалі. Складна. Так добра, што і дурань не паверыць. Добра. Чорт з ім. Я згоден. Ну, ось і лады, віншую. Раскалоўся і добра. Ну, вядома ж, які сэнс паміраць за нейкі там папяровы прынцып, правда? Значыць так, по расейскому звычаю абмыем гэтую справу. Як людзей же ад гібелі ратуем, а? Гэта, брат, не здрада, гэта доблесць. Якім дакладным, відаць, завучаным рухам чарноў паставіў гэтыя чарачкі. І тут жа на стале, пад сумкай, імянны спіс майго ўзвода. Гэта што? Ён пакінуў яго знарок? Ці па дурасці? Трэба рашаць. Хутка. Вельмі хутка. Сыпаецца. Ось мы зараз, як нашы, то есть вашы кажуць, абмыем пачатак твае новыя службы. Так, вось, тут паштет, пачак галет, патрымай трохі, вось, каўбаса. А гэта каньяк. Мусіць, такога не піў, а? Памылка ці правакацыя? Пакуль чарноў корпаецца ў той скрынцы, я схаплю спіс. Давай. Хутчэй. Ну што ж ты зараз? Клімчанка яшчэ бліжэй падабраў на падлозе ногі, угнуўся ўсім целам і скочыў. Ухапіўшы са стала паперку, лейтенант ірвануў пячныя дзверцы і пхнуў яе да агню. Чарноў раптам абарваў смех. Твар яго ўраз здзервянеў, ён сунуў руку ў кішэні штаноў і ледзьве не перад лейтенантавым тварам матлянуў паветры лістом паперы. Бачыў? Твой сапраўдны спіс застаўся ў мяне. Каго ты ўздумаў шукаць? Каго? Пякельны удар у левую скулу, у правую, удар у подбородок, звон, трэск у вушах, зыркі, сноп з вачэй. Клімчанка адкінуўся да сцяны і бескарысна, спрабуючы затуліцца рукамі, хутка спаўзаў на падлогу.
Чарноў біў люта і моўчкі, як можна біць толькі за асабістыя крыўды, за ўласныя няўдачы, за непапраўнае зло ў жыцці. Спаганяў усё на адным. Ён зноў ачнуўся, як і там у траншэі, ад нясцерпнай сцюжы. Яго зачынілі ў машыне, мусіць, у якім газенвагене, каб назаўтра кудысьці павезці. Железо вакол. І цішыня, як ноччу. Кудысьці павязуюць. Але чаму кудысьці? Ой же сволачы, а? Трэба ж так абхітрыць. Ось табе доблесць, дурань дубовы. А гэты чарну. Відаць кулачнага майстра землячок пракляты. Ну, няхай бы ўжо немец. Не так бы крыўдна было, а то ж свой. З выгляду чалавек, як чалавек. Як пад'ехаў, як мякка слаў. Каньяку нават ледзьве не выпілі. Ось табе і суайчыннік. Хто ён? Хто гэты чарно? Відаць, і сапраўды кімсьці быў там. У нас, але падлюга. І тут стаў чынам. Надзеў афіцэрскі мундзіры крывяніць морды сваім. Такое, вядома, немцы ацэняць. Ім гэта трэба. Навучаны ўсім, што нядаўна з ім сталася, лейтенант чакаў ужо самага найгоршага. Канца. Падрыхтаваў сябе да яго і толькі хацеў, каб ён настаў хутчэй і без вялікіх пакут. А колькі разоў на вайне мінала яго пагібель, нават і тады, калі надзеі на жыццё ўжо не было. Гэта спакваля прывучыла яго да падсвядомай думкі, што самае жахлівае абыдзе, што ён уцалее. Увогуле тое дапамагала. Ён перастаў асабліва засцерагаць сябе, болей дбаў пра людзей і пра справу. Але вось, здаецца, напаткала кашчавая і яго. І ўчапілася моцна. Што гэта? Быццам дзесьці гаворыць радыё. Далёка-далёка. Словы нашыя. Дакладна чуваць, хаця сэнсу пакуль не разбяру. Яны пералічваюць маіх аўтаматчыкаў. Адчыніце! Адчыніце! Не маеце права! Што вы робіце? Звер'ё! Фашысты! Адчыніце! Эй, Рус! Шисен будем давать! Шисен! Чёрт с вами!
Гады! Гады! Отцените! Не маете права! Давай Чернова! Чернова, давай сюды! Гады! Клімченка разумеў, што гэтыя словы яго марныя. Аб якім там праве можна гаварыць з гэтымі людаедамі, але ён прагнуў пратэставаць, бо не мог зрабіць нічога іншага. Уся яго істота бунтавала, змагалася. Колькі мінула часу ў той барацьбе, ён не заўважыў. Урэшце ён знясіліў, крык яго стаў хрыплы і нямоглы, кулакі да крыві разбіліся аб жалеза дзвярэй і апухлі. Ён не заўважыў, як у яго будцы кузаве развіднела, ён усё біў і не чуў, як знадворак ажываў. Жена Татарчук Валентина Ивановна. Налевский Вячеслав Викторович. Немцы. Где Чернов? Где это? Вунил. Ля землянки. З ім два офіцери. Вчорашні високі ў брыджах і нейкі нізенькі вяртлявы. Чорны каўнер. Пілотка. Гады. Ублюдки фашистские! Клімченка скочыў з вяршынінага кузова і кінуўся да Чарнова. Яго схапілі салдаты і скруцілі. Сволочь! Ты! Овсяный копы! Резать гусики! Двое з немцаў падскочылі да Клімченкі. Адзін стрыкнуў вялікім раскладным ножом і разануў папружку яго штаноў. Другі моцна абхапіў яго ногі. На зямлю пасыпаліся абрэзаныя гузікі. Гады, что вы робите? Забейте одразу, Чернов! Сволота! Ну, стреляй! Стреляй! Ну! Это для тебя за дуже великая роскоша. Ты яшчэ попомнишь мяне. Nachdem ich die Liste seiner Krieger in Aussprechen Und was werden wir mit diesem russischen Schwein machen? Kommandeursdorf vielleicht. freundlich empfangen. Ja, das stimmt. Sehr gut, Herr Schwarz. Wir sind kaputt. Ja, ja, Herr Offizier. Клімченку штурхнули ў спіну і кудысьці пагналі. Канец. Каторы ўжо раз за гэтыя суткі ўсё абдымнай тугой ахоплівала яго гэтая панылая думка, і каторы раз яна ўсё не праўдзілася, але вось, здаецца, заб'юць. Мусіць, у Раўчуку. Далей ад людзей і гэтых машын. Не. Выйшлі на ўчарашнюю сцежку. Чарнов ішоў у 5 кроках наперадзе, увесь час маўчаў і не азіраўся. Закрываўленай галавой у адной гімнасцёрцы клыпаў палонны, трымаючы рукамі штаны. Ну і зрабілі. Сволачы. І не ўцячэш, і не ўдарыш. Відаць, вывучка.
Все тым жа учарашнім шляхам Клімчынку павялі на перадавую. Што ім яшчэ трэба? Што яны ўздумалі? Чарноў! Ты сволач продажная. Хопіць вясці. Страляй уже. Стралять? Не, стралять я пачакаю. Я спачатку арганізую невялічкі спектакль. Ведаеш, як гэта ў нас, то есть у вас кажуць? Канцэрт самадзейнасці. Дайшлі да траншеі і скочылі ў яе. Наперадзе бухала ўсё бліжэй, у гары з тугім бзыканнем праносіліся кулі. Учарашняя траншея. Немцы з кацялкамі. Сняданак мусіць. Як кавай пахне. Ад раптоўнага адчування голаду у Клімчынкі аж памутнела ў вачах. Пад зацятым поглядам прыціхлых салдат ён пахіснуўся. Рукі яго па-ранейшаму трымалі штаны, цёмна-сінія дыяганалевыя галіфэ, што дасталіся яму пасля іх ротнага Драніцына. Недзе ўжо зусім блізка быў пярэдні край. А ну ніжэй! Што яшчэ прыдумаў гэты кат? Што? Якія ў яго намеры? Не магу зразумець. Можа, агітаваць прымусіць, дык я ім паагітую. Папомніць сабакі. Але куды яны вядуць мяне? Во! Тая самая выспа, куды я так няўдала скочыў учора. Адсюль зусім блізка. У тым рове наша рота. Хоць бы адзін дзень пабыць са сваімі хлопцамі. Схадзіць хоць бы яшчэ ў адну атаку. Я б не лаяў цяпер галаногу. Забыўся б на ўсе крыўды народнага. Я гатовы цяпер ісці з імі ў любы бой, у любое пекла. Калі б толькі апынуцца там, але гэта нязбыўная ўжо мара. Яны падышлі да кулямётнай ячэйкі ў траншеі, якая, відаць, ніжэй за іншыя спускалася да рова. Der Befehl ist folgend. Wir sollten ihn als eine lebendige Zielscheibe parat haben und ohne Kommande nicht schießen. Klar? Jawohl. Зараз усё і вырашыцца. Канчаткова. Але чаго яны зноў марудзяць? Чакаюць кагосьці. Herr Hauptmann, ich habe alles berechnet. Der Gefangene kommt nirgendwo hin. Wenn nicht wir Ось гэтага dann афіцэра seinen чакалі. werden ihn Мусіць, які Гауптман. schlagen. Таўшчэзны, морда заспаная, няголеная. Da aus. Ist in der Falle. Passen Sie auf, Herr Tschudov. Sie sind auch in eine Falle. Wenn etwas dazwischen kommen sollte, willst du es abkriegen. Verstanden, Herr Kaufmann. Aber versuchen wir doch. Gut, machen wir. Ну, лейтенант, иди. Куды? Ну, туди до своїх. Ти ж хотів, здається? Як? До своих? А просто вылазь с траншеи и топай, топай. Ты что, сполохался? Может, не хочешь? Назад вернешься? Што ён уздумаў? Страшны, незразумелы, загадкавы гэты чалавек-звер. Што ён яшчэ падрыхтаваў? Смерць. Гэта вядома, але чаму так? Ну што ж, хай. Можа, нават і лепш так. На полі бою, перад вачыма сваіх. Хай.
Лейтенант ступіў міма Чарнова, які стаяў са сцятымі сківіцамі і шырока раздзьмутымі ноздрамі, і грудзьмі пхнуўся на бруствер. Але траншея была тут глыбокая, а рукі займалі штаны, і ён сарваўся, выцеўшыся аброўку сківіцай. Гэта было ганебна. Ззаду, затаіўшы цікавасць, стаялі немцы, усе пазіралі на яго, і ён на момант бездапаможна сумеўся. Тады той малады кулямётчык, чую ячэйку яны занялі, шчоўкнуў спражкай свайго рэменя і, скінуўшы яго з доўгага шыняля, падаў Клімчанку. Пакутаючы ад сораму і прыніжанасці, лейтенант нават не зірнуў на яго, машынальна падцягнуў і туга падперазаў штаны. Пасля, напружыўшы кожны мускул, скочыў грудзьмі на бруствер і вылез з траншеі. Зондер, привет там! Коллегам! Наўкола разлёгся шырокі, прытуманены прасцяг. Гэтае прадсмяротнае прыволле нестрыванаю жалобай разанула сэрца Клімчанкі. Нечакана для яго самога, раптам грымнуў у пачуццях нейкі дзівосны гімн вечнаму, нават святому, перад чым чалавек і ўсе яго клопаты сталі бязмежна нікчэмнымі. У каротенькі міг Клімчанка адчуў сябе мурашкаю і ўладаром адначасна. Быццам з парога вечнасці на секунду зірнула ў яго твар вялікая, непазнаная ў жыцці сутнасць быцця. На некалькі секунд, страціўшы адчуванне сябе, як бы растварыўшыся ў небыцці, лейтенант узнёсся над гэтым прасторам, вялізнай скрываўленай зямлёй, над траншеяй, ровам і нават над уласнай хуткай пагібеллю. Где ж стрелы? Ну, стреляйте. Стреляйте, сволочи! Топай, топай! Что ж яны не стреляют? Чаму не б'ють? Чаго яны чакаюць? Гэта не так сабе. Гэта Чарноў Шварц. Нешта ўздумаў. Ці не горшае за самую смерць. Але што? З гэтага палетка яны мяне не выпусцяць. Але як? Тут можа міннае поле. А можа з той гарматы? Чаму так? Няўжо? Няўжо Чарноў? Наш? Урэшце Клімчанка адышоўся настолькі, што забіць яго з першых стрэлаў стала ўжо не так лёгка. Ён зноў азірнуўся. Не. Ніхто не бежыць. Ніякага вераломства ззаду не было відаць. І тады ўсю яго істоту падхапіла надзея жыць. Жить. Жить.
І ўсё ж яго душа неяк падсвядома сама па сабе, як нейкага апраўдання, як праўды, як узнагароды за няпэўнасць чакала ззаду стрэлаў. Ды стрэлаў не было, ніводнага, а ніадкуль. Вышыня замерла, стаілася, сціхла. І тады яго працяў раптоўны, неўсвядомлены яшчэ ў свае прычыннасці жах. Няўцямным вар'яцкім позіркам лейтенант глянуў уніз, дзе ўжо так блізка быў паратунак, і спыніўся. Каскі, шапкі, натапыраны каўняры аўтаматчыкаў. Ні твару, ні позіркаў не відно. Яшчэ задалёка, але што ж цяпер? Выходзіць, я усім сваім вораг. Гэтае адкрыццё перуном ударыла Клімчанку. Нешта ў ім раз спарахнела, ногі самі сабой кінуліся ў бок. Ён, не ведаючы і не разумеючы, як і што здарылася і што рабіць, аббег па ржышчы крывуліну, безвыходную замкнёную пятлю, яшчэ раз убачыў маўклівую вышыню і тады канчаткова зразумеў, што з ім здарылася. Зразумеўшы, апусціў рукі, а галава яго сама апала на грудзі, і ён, хістаючыся ад ветру, паціху пабрыў у роў. Твой узвод самый гордый. Орловец. Страшны, чорны ад шчаціння твар ротнага, на якім сцятыя бровамі нядобра гарэлі вочы, не здзівіў яго і не спалохаў. Лейтенант знямела і абыякава зірнуў у іх гнеўную глыбіню. Ён не здзівіўся таксама, калі ў наступнае імгненне з балючым звонам у вуху паляцеў на зямлю. Ён толькі захліпнуўся ад крыўды, і нібы затраўлены, загнаны воўк зараз жа ўскочыў і выцеў па вуху ротнага. Ну, ротный. Сюди! А, падлюга! Припусти нямецкий! Дайте мне его! Клімчанка, вядома, чакаў гэтыя крыкі і разумеў іх. Апраўдвацца, аднак, не было слоў, штосьці назаўжды зацялася ў яго душы і не было сілы саўладаць з найвялікшаю такой несправядлівасцю. Дык вось, які быў намер Шварца Чарнова. Сапраўды, смерць цяпер для мяне раскоша. Чаму маўчыць? Не б'е і не страляе орловец. Лейтенант узняў вочы і сустрэўся з позіркам ротнага. І раптам нечакана для сябе ўбачыў у ім амаль што разгубленасць. Здалося, ротны пра ўсё ўжо здагадаўся, прачытаў на скрываўленым твары лейтенанта яго страшэнную бяду. У душу Клімчанкі адразу хлынула крыўда. На момант ён адчуў сябе такім вартым жалю няўдакам, што не ўтрымаўся і згубіў усе сілы. Ён аслабела сеў на дол, зашчаміў між каленяў твар і выдавіў з сябе нечалавечы роспачны янк. Нацисты поганые!
Навошта собаки? Як так можна? Глязі на кліп. Глязі на яго. Ні, такі. Тихо! Що там фашисти, жади, нацисти? Як же так? Молчать. Коли ні д'ябла не розумієте. Што ж цяпер зробіш? Стрывай як-небудзь. Гэтыя памяркоўныя разважныя словы галаногі, з якім у лейтэнанта было столькі рознага і благога і добрага, неяк нечакана нібы паставілі ў ім штось зрушанае, збітае на месца. Лейтенант унутрана рвануўся ў пратэсце супраць гэтага як-небудзь. Ён не хацеў як-небудзь. Ён хацеў быць або ранейшым для іх, альбо ніякім. Прага засведчыць сваю невіноўнасць справаю ураз успыхнула ў ім. Гэта было выйсце. Дай аўтамат галанога. Іван Фоміч. Браток, навошта? На. Клімченка, схапіўшы аўтамат, кінуўся на схіл. Раптам страціўшы вагу і, здаецца, розум, ён на карачках вылез з рова і па ніве рынуўся туды, угару, да вышыні. Гарачая, расслабляючая хваля акаціла лейтэнанта з галавы да ног, і ён раптам адчуў, што ажыў, што ўваскрэс. А ззаду паўмерзлай зямлі ўжо затупацелі ногі. Значыць, яго не пакінулі, паверылі. Гэта вяртала яго да жыцця. Цяпер былі толькі немцы, быў пракляты швар чарноў, і ўсё ў Клімчанку разгоніста імкнулася туды, да помсты альбо смерці. Усе назад! Бегом! Отставить! Стой! Навошта? Чаму так? Што гэта? Але за некалькі апошніх секунд ён паспеў ужо стаць часткай цэлага і мусіў слухацца гэтай каманды. І ён упаў. Немцы яшчэ не стралялі, рота таксама. Але зладны бег дзесятка людзей, што кінуліся за ім, ужо спыніўся, некаторыя пападалі, а некаторыя папляліся назад у роў, з берага якога крычаў арлавец. Тады, зноў аддаўшыся шчымліва трывожнаму ў душы, Клімчанка ўстаў і, валочачы за почапку аўтамат, пайшоў па палетку уніз. А хто там унізе? Ля ручая. Побач з ротным. У белым паўшубку, пісталет у апушчанай руцэ. Это ж капітан Петухоў, офіцер са штаба палка. Клімченка! Клімченка! Пойдеш пад трибунал! Завошта? Завошта? Але яму ніхто не адказаў. Ні Петухоў, ні ротны арлавец, які змрочна глядзеў у бок, ні аўтаматчыкі, што пасталі на абрыве скрозь па ўсім схіле і напружана сачылі за ім. Тады ён скалануўся, зразумеўшы, што пастка за ім назаўжды закрылася.
что, капитан? Скажите! Ладно, Климченко, разберутся. Разберутся, ведаем мы. Як гэта часам разбирались его петухов. Прызняў пистолет, зняў курок захоўніка. Клімченка паволі опусціў руки, аўтамат на почепцы дзёбнуўся аб зямлю, і лейтенант упершыню усвядоміў яго цяжар. У той час, мабыць, таксама упершыню ён выразна адчуў, што надзеі ўсе абарваліся, і ўсё назаўжды скончана. На секунду ён убачыў перад сабой загадкава-ледзяныя вочы Шварца Чарнова. Ты яшчэ папомніш мяне. Ты яшчэ папомніш мяне. Ты перамог, сволочь. Узять яго! Стой! Стой, хлопцы! Клімченка пачаў спакайнець. І чым далей, тым усё выразней разумеў, што адбываецца і што трэба рабіць. Гэта надало яму упэўненасці і душэўнай зладжанасці, здольнасці праз сілу перамагчы штосьці непераможнае ў сабе. Але ў гэты час Петухоў, трымаючы на вынасе пісталет, хуткім крокам пайшоў да абрыву, дзе стаяў Клімченка. Выконывайте загад! Постойте! Вы что? У меня в 9:00 атака. Вы улічваеце або не? Трибунал усё улічыць! У грудях у Клімченкі нешта безнадзейна заныла. На хвіліну ў ім бліснула і згасла міжвольная удзячнасць ротнаму. Не трэба. Не упрошвай. Бескарысна. Каб не раздумваць і не даць у сабе аслабнуць чамусьці, як здалося яму гранічна яснаму і адзіна магчымаму, ён перахапіў рукой аўтамат і ткнуў сабе ў грудзі. Стой! Стой! С глузду съехал! Ты что? Браток, навошта? У нейкім секундным праясненні Клімченка зірнуў на сябе збоку і збянтэжыўся. Сапраўды, гэта было куды як недарэчна, нават агідна забіць сябе, калі ўжо цябе не забілі немцы. Марудна выспеўшая яго рашучасць была зрушана. Але што ж рабіць? Як быць далей? Лейтенант выпусціў аўтамат, які цягнуў да сябе галанога, і разгублена азірнуўся. На схіле рова, трывожна уставіўшыся ў яго, стаялі байцы. Ты вот что, Петухов, кончай, а? Вы что? Ничего, уматывай. До дьявола. У меня атака. Командиры взводов, по местах! Ах так? Ах так. Покрываешь. Кого покрываешь? Подумал? Орловец, ты откажешь за гэта. Откажу. Арлавец зноў зірнуў на гадзіннік і тужэй падцягнуў дзягу на сваім паўшубку. Пасля, нібы толькі заўважыўшы на схіле памыла разгубленага Клімченку, з клапатлівай строгасцю прыкрыкнуў на яго. Чаго стаў? А ну марш да ўзвода! Ён да мяне звяртаецца. Але памылкі не было. Ротны загадваў яму. Сказаў і пайшоў па ручаіне ўгору на сярэдзіне ланцуга, нібы адразу забыўшыся і на яго, і на Петухова, які з помслівай зацятасцю хутка ішоў прэч па рове.
З гулкім сэрцам у грудях Клімченка павярнуўся да ўзвода. Взвод! Подрыхтоваться до атаки! Наперед! За мной! Бойцам і камандзірам, вядомым і невядомым, палеглым у баях за вызваленне Беларусі ад нямецка-фашысцкіх захопнікаў прысвячаецца. На канале Культура прагучаў радыёспектакль «Пастка» па аднайменнай аповесці Васіля Быкава. Ролі выконвалі ад аўтара артыст Александр Гарцуеў, лейтенант Клімченка, камандзір узвода, акцёр Андрэй Кавальчук, Чарноў, заслужаны артыст Рэспублікі Беларусь Александр Кашпераў, капітан Арлавец, камандзір роты, акцёр Віктор Молчан, штабны капітан Петухоў, заслужаны артыст Рэспублікі Беларусь Андрэй Душачкін, стары салдат Галанога, народны артыст СССР Геннадзь Аўсяннікаў, нямецкі афіцэр артыст Валерый Мароз. У масавых сцэнах заняты Дмітрый Занеўскі, Яўген Кавальчук, Вадзім Навумчык, Арсень Яковенко і Раман Янеў. Аўтар інсцэніроўкі для радыё і рэдактар Галіна Шаблінская, рэжысёр Олег Вінярскі, гукарэжысёр Валерый Бяляеў. У аўдыатворы выкарыстана музыка кампазітараў Альфрэда Шнітке і Самуэля Барбера. Прэм'ера радыёспектакля «Пастка» адбылася на першым нацыянальным канале беларускага радыё 3 ліпеня 2009 года.